Улады Лукашэнкі пачалі распродаж мастацкай уласнасці былога банкіра і цяперашняга палітвязня Віктара Бабарыкі. 19 карцінаў з ягонай прыватнай калекцыі выстаўленыя на аўкцыёне на карысці дзяржавы. Агульная першапачатковая цана калекцыі 344 тысячи рублёў. Аукцыён ладзіцца праз дзяржаўную пляцоўку Белюрзабеспячэння. Самы дарагі лот – карціна «Арлікін» беларуска-польска-французскага мастака Яўгена Жака. Яе першапачатковая цана больш за 99 тысяч рублёў. Другі твор гэтага мастака – карціна «Букет кветак», выстаўленая больш чым за 66 тысяч рублёў. Крыху меней ад 56 і 49 тысяч стартуюць карціны беларускага нарадзінца мастака парыжскай школы Міхаіла Кікоіна «Пейзаж» і «Яблыні» адпаведна. Аукцыён карцінаў Віктара Бабарыкі адбудзецца 8 кастрычніка. Раней дзяржава гэткім жа чынам прадала зямельны надзел, аўтамабіль, гадзіннік ды іншую маёмасць зняволенага банкіра. Віктар Бабарыка збіраў прадметы мастацтва не толькі ў сваю ўласную калекцыю, але і ў калекцыю Белгаспрамбанку. Ён рабіў акцэнт на творах, звязаных з Беларуссю. Віктар Бабарыка быў затрыманы 12 траўня 2020 года на этапе рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Так званы суд пакараў затрыманага банкіра 14 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму. З красавіка 2023 года Бабарыка утрымліваецца ў рэжыме інкамунікада. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. З намі на відэасувязі культуролаг, мастацтва знаўца Мікіта Моніч. Мікіта, добрый вечар, дзякую вам, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаем, спадар Мікіта. Ну, дачакаліся, да? Рана ці позна мелася гэта здарыцца, і мы пабачылі, па-першае, што знаходзілася ў калекцыі Віктара Бабарыкі, і пабачылі тое, што, відаць, давядзецца развітацца беларусам і Беларусі. Ці, як вы думаеце, куды гэтыя карціны цяпер накіруюцца? Наколькі я разумею, хутчэй за ўсё дзяржава будзе шукаць пакупнікоў унутры краіны. Таму не ведаю, ці пакінуць гэтыя творы межы краіны. Як мінімум, мы павінны памятаць, што спадар Бабарыка, калі збіраў менавіта карпаратыўную калекцыю, прыклаў даволі высілкаў, каб надаць ёй статус гістарычнай мастацкай каштоўнасці беларускай. І гэта менавіта рабілася, каб гэтую калекцыю не было магчымасці вывесці за межы краіны. Па-другое, тут тычыцца ўсё ж такі не пра калекцыю самога Белгаза, а пра асабістыя рэчы, набытыя сям'ёй ці самім спадаром Бабарыкам. І, па-першае, я упэўнены, што гэта не ўсё, што ён меў з мастацкіх каштоўнасцяў, і вельмі цікава, а дзе астатняе. Бо мы памятаем, як у свае часы, яшчэ за савецкім часам, у калекцыянераў канфіскоўвалася там старажытная зброя ці мастацтва, а пасля гэта можна было пабачыць у хатах якіх-небудзь генералаў КДБ ці проста высокапастаўленых чыноўнікаў. Таму мне хутчэй цікава тое, што не трапіла на аўкцыён, і цікава, куды яно трапіла. А нешта канкрэтнае у вас ёсць на думцы? Што канкрэтна не трапіла на вашу думку? Ёсць падазрэнні? На жаль, я ніколі не быў у гасцях у спадара Бабарыкі, і таму не магу сказаць, што памятаю, там на адной сценцы вісела, але колькасць твораў невялікая. Прытым гэтыя творы па большасці звязаны ці з сучаснымі беларускімі мастакамі, ці з мастакамі парыжскай школы. Там ёсць твор Царфіна, там ёсць твор Любіча і вось некалькі твораў Зака. Зацікавіце, можа хтосьці застаўся, ну, яшчэ ж пэўна, ёсць у Беларусі людзі, которые хацелі бы, каб это засталося ў краіны, так? У краіне нашай, і тым больш это беларуская школа. Што перадусім варта беларусам пакінуць у краіне і купіць вот на гэтым распродажы? І што нагу варта рабіць датычна этого распродажа, так? А гэта вялікая этычная праблема, бо, канешне, з аднаго боку мы гаворым аб тым, што добра, калі творы застануцца ў прыватных руках, і калі ёсць чалавек з грашыма, які патаемна ўсё ж такі мае нацыянальныя каштоўнасці і знаходзіцца на нашым этычным баку, то, канешне, прыдбаць што-небудзь з гэтага аўкцыёна – гэта фантастычны падарак на будучыню, бо пасля вярнуць гэта спадару Бабарыку, гэта, канешне, клёва, і прыгожы жэст быў бы.
Але я б хацеў сказаць пра глыбокі сімвалізм, які заўсёды з'яўляецца, калі мы кажам пра нашу з вами барацьбу з 2020 года. Калі паглядзець на твор Яўгена Зака, вы яго дэманстравалі, букет кветак, то там на старонцы аукцыёна, па-першае, сам гэты букет, ён такі атрымліваецца чырвона-зялёны, а ў верхняй частцы пазначана на старонцы аукцыёна холст деформирован в верхняй части. То бок, калі гэта ўсё канфіскоўвалася ці кудысьці перавозілася, яны яго бахнулі і зрабілі дзірку ў верхняй частцы. І вось гэтае пашкоджанне чырвона-зялёнага букета кветак у кантэксце распродажу маёмасці Бабарыка, ну, гэта паэзія. Не ведаю, як гэта інтэрпрэтаваць, але паэзію тут моцную адчуваю. Усё яшчэ дзяржава чырвона-зялёная пашкоджаная ў верхняй сваёй частцы тымі падзеямі, якія прывялі Бабарыку ў турму. Гэта вельмі сімвалічна, таму што я так разумею, што самыя ідэолагі гэтай дзяржавы і пашкодзілі гэтыя карціны. Спадар Мікіта, такое пытанне, чаму дзяржава ввогуле прадае гэтыя карціны, калі іх можна было б перадаць у нацыянальны мастацкі музей, і для дзяржавы важней все ж такі ў дадзеным выпадку зарабіць грошы, чым гэтую калекцыю перадаць у спадчыну, так, пад абаронай, правильно. Першая магчымасць, мабыць, частка твораў магла быць перададзена. Другое, мабыць, ёсць якія-то юрыдычныя моманты, па якіх, ну, напрыклад, дзяржава не можа проста так канфіскаваць. Па-трэцяе, беларуская дзяржава ў сённяшнім існаванні ўсё ж такі трошку такая абсест з грашыма, і калі можна зрабіць грошай на чым заўгодна, трэба рабіць грошы ў нашыя непростыя часы. Я памятаю, як калі была арыштавана сама калекцыя Белгаза ў 2020 годзе, увесь час па ўсіх навінах, калі казалі пра яе ў дзяржаўных навінах, казалі перш за ўсё пра яе каштоўны складнік, але матэрыяльна каштоўны складнік. Казалі 20 мільёнаў даляраў, 20 мільёнаў. І вось гэтыя 20 мільёнаў паўтараліся па некалькі разоў у кожным сюжэце, звязаным з арыштам Бабарыкі і арыштам калекцыі. Ну і гэтыя матэрыяльныя кошты, яны ж ввогуле ўражваюць. То бок людзі паглядзелі, напрыклад, кошты на аукцыёнах на таго ж самага Яўгена Зака, і глядзяць, што там эстімейты 20, 30, 60 тысяч даляраў ці еўра ці фунтаў стэрлінгаў, і кажуць, о, вялікія грошы, трэба іх рэалізаваць. Але я не ўпэўнены, што гэта не двухкрокавая схема. Ну, то бок, вы выдаеце гэта ўсё на аукцыён, на аукцыёне яно не знаходзіць ніякага пакупніка, і пасля ўжо гэта, напрыклад, канфіскуецца і перадаецца ў які-то музей. Мы паглядзім у хуткім часе, кажуць, вось 34 дні засталося на тое, каб паўдзельнічаць. Вось праз гэты месяц з хвосцікам, што адбыецца і дзе пасля ўсплывуць гэтыя творы. Цалкам верагодны сцэнар, што так яно можа і быць. Будзем пазітыўны сцэнар у нашым выпадку. З іншага боку, так. Спадар Мікіта, дзякуй вам вялікі за гэты кароткі, але змястоўны каментар. Мікіта Моніч, мастацтвазнаўца і культуролаг, быў з намі на відэасувязі. Так, і абмяркоўвалі мы лёс прыватнай калекцыі палітвязні, экс-банкіра Віктара Бабарыкі. І так, панюшка з нашага чату трансляцыі кватэру Герасімені выставілі на аукцыён, жадаючых пакуль не знайшлося, але некаторыя кватэры ўжо і маёмасць канфіскаваную все-таки прадаецца і знаходзіць новых гаспадароў.